24 ліпеня, серада. Добры вечар, шаноўнае спадарства. З вамі Вітаўт Ціўчык. Запрашаю на Белсад Зум. Ігар Мельнікаў паўгода за кратамі. Паводле нашай Нівы, гісторыка могуць утрымліваць у СІЗА КДБ. Украіна гатовая да перамоваў з Расіяй, сцвярджае кітайская МЗС. Украінскі міністр з візітам у Пекіне. У Менску затрымкі з выдачай пашпартоў. У МУЗ гавораць пра тэхнічныя няспраўнасці. Гісторык, гітарэканструктар Ігар Мельнікаў. Вось ужо паўгода, як застаецца за кратамі, паведамляе выданне «Наша Ніва». Калі дакладна яго затрымалі і ў чым абвінавачваюць, невядома. Апошняя публікацыя ў сацыяльных сетках гісторыка датуецца гэтым студзенем. Аўтары выдання мяркуюць, што калі б Мельнікава затрымлівалі паводле гэтак званага народнага артыкулу за арганізацыю і рыхтаванне дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак або актыўны ўдзел у іх, то справу даўно б перадалі ў суд. Але, як адзначаюць некаторыя прыяцелі Мельнікава, гісторыка атрымаюць у СІЗА КДБ. Апошняя праца, якую Ігар Мельнікаў рыхтаваў да друку, была кніга «Прыступіць да ліквідацыі» пра факты з гісторыі барацьбы савецкай міліцыі і чэкістаў пасля Другой сусветнай вайны супраць нацысцкіх памагатых і калабарацыяністаў. Але выданне так і не выйшла. Спадарства. Да нашай праграмы далучаецца Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік фонду «Байсол». Спадар Андрэй, вітаю вас. Добрый дзень. Вось навіна, пра якую паведамляе «Наша Ніва», што гісторык Ігар Мельнікаў ўжо паўгода знаходзіцца ў СІЗА КДБ, і гэта пры тым, што ён публічна дыстанцоўваўся ад дэмакратычных сілаў, падаецца, з публічных яго выказванняў нават хацеў неяк, ну, скажам так, ну, не тое, што супрацу, але паказваў нейкую такую, што ён гатовы жыць у Беларусі, гатовы лаяльна ставіцца да таго, што там адбываецца. На вашу думку, чаму гэта не засцерагло яго ад арышту? Ну, фактычна, тут вельмі складана казаць штосьці пра чалавека, які вось так змяніў сваю пазіцыю і зараз знаходзіцца ў турме. Я не лічу маральна-этычным правам сваім яго абмяркоўваць, ягоныя учынкі, ягоныя матывы, але нейкія рэчы можна акрэсліць на ягоным прыкладзе. Першы, гэта тое, што гісторыя нас вучыць таму, што нічому не вучыць, як мы бачым, і ўсё паўтараецца. Калі мы паглядзім на тыя ж самыя рэпрэсіі 30-х гадоў, то было дастаткова шмат людзей, якія публічна прамаўлялі пра тое, што ён і пераходзіць, умоўна кажучы, там буржуазнага нейкага ладу жыцця там альбо поглядаў на сацыялістычныя і пралетарскія, але гэта іх не ўратавала, калі пачаўся вялікі тэрор. Тут у нас зараз сітуацыя ў мініатуры, і мы бачым, што гэтая метла апрычніні лукашэнкаўскай, яна міце ўсіх, хто толькі пад яе трапляе, неважна, ці ты перакаваўся, ці ты не перакаваўся. Калі ёсць на цябе фактура, то хутчэй за ўсё яна спрацуе. Калі казаць словамі тых жа 30-х гадоў 20-га стагоддзя, Ігар Мельнікаў — гэта варожы і чужды класавы элемент для сённяшняй улады, і менавіта таму ён трапіў пад гэты ўдар, не гледзячы на тое, што ён выказваў сваю падтрымку рэжыму апошні час. Яшчэ на навіна з апошніх дзён — гэта тое, што ілюстратарка Наталля Левая вярнулася ў Беларусь з Польшчы, маючы пры сабе даведку ад КДБ і таксама ад гэтак званай камісіі аб вяртанні, маўляў, што яна сплаціла кампенсацыю за данат, і ўсё роўна ведаем, што яе асудзілі на 6 гадоў калоніі. Чаму, на вашую думку, вось пасля столькіх навінаў, столькіх сітуацыяў, людзі ўсё роўна працягваюць яшчэ давяраць лукашэнкаўцам і ўсё роўна вяртаюцца з эміграцыяй ў Беларусь? Складана сказаць, тут ідзе зараз гаворка пра давер, таму што пра гэта зараз ідзе вялікая грамадская дыскусія наконт таго, чаму людзі вяртаюцца, якія прычыны да гэтага вядуць. Часам гэта бываюць цалкам сабе прагматычныя і празаічныя рэчы, кшталту пашпарта, які скончваецца, альбо патрэбы пераформіць маёмасць, альбо прадаць што-небудзь на тэрыторыі Беларусі. Зараз, як вы ведаеце, ані дакументы, ані такога кшталту продаж маёмасці немагчыма без асабістай прысутнасці у Беларусі. А часам бывае так, што людзі проста едуць, таму што не могуць уладкавацца ў новым жыцці і маюць вялікія праблемы і з працай, і з легалізацыяй, і ўсім астатнім. Так што гэта вельмі комплексная і трагічная сітуацыя беларусаў, якія апынуліся вось у такім цукцвангу, калі табе нельга вяртацца да хаты, бо там турма, але і застацца там, дзе ты зараз ёсць, таксама не заўсёды магчыма.
даючы ацэнку вось сітуацыі наконт даведкі, наконт нейкіх дамоўленасцяў з КДБ, магу сказаць, што мы як арганізацыя сутыкаемся з такімі сітуацыямі, калі адно сілавое ведамства ўжо з вас састрыгла грошай, і нават дало нейкую паперчыну, што там больш не мае да вас прэтэнзій, але гэта не значыць, што іншыя сілавыя структуры не будуць мець такіх прэтэнзій. Я думаю, што тут прыблізна тая самая сітуацыя ўзнікла, што можна было адкупіцца за адзін нейкі данат канкрэтны, але калі, напрыклад, следчы камітэт вырашыў, што вы з'яўляецеся часткай сістэмы фінансавання, напрыклад, нейкіх падраздзялення ўкраінскай арміі беларускіх, таго ж ПКК, то гэта ўжо зусім іншага кшталту абвінавачвання, якія могуць быць вам прад'яўлены. Таму не ёсць гарантыі сплата гэтага так званага выкупа, каб што вас потым ніхто не будзе пераследаваць. Так што майце гэта на ўвазе. На пачатку ліпеня рэжым вызваліў 14 палітвязняў. Не так даўно старшыня Верхоўнага суда Валянцін Цукала анансаваў магчымае вызваленне яшчэ некалькіх чалавек. Увогуле, ці вядома, колькі новых палітвязняў арыштаваў рэжым за гэты час, вось пакуль ён хваляцца вызваленнем іншых людзей? Калі мы кажам пра чэрвень гэтага году, то гэта 72 чалавекі, і гэты кошт, ён усё больш і больш расце, які беларускае грамадства плаціць за сваё імкненне да свабоды, і праваабаронцы ўвесь час фіксуюць усё новыя і новыя арышты. Так што тыя 18 чалавек, якія былі вызваленыя, гэта проста нейкі касметычны дэкаратыўны крок, які Лукашэнка зараз робіць. Я звязваю гэта з прыходам у ягоную каманду новых людзей. Это, в першую чаргу, Максім Рыжанков і Наталя Піткевіч, якія яўна будуць спрабаваць ліпіць з яго нейкі вобраз больш светлы, чым той, што зараз ёсць. Плюс трэба дадаць, што словы Валянціна Цукалы можна трактаваць па-рознаму. Зразумела, што ідзе так званая кампанія па вызваленні людзей у форме амністыі. Яна можа закрануць кагосьці з тых, хто нас цікавіць, але ну мы таксама ведаем, што экстрэмісцкія артыкулы не падпадаюць пад амністыю. І, дарэчы, Цукала дастаткова празрыста прагаварыў, што калі людзі будуць пісаць прашэнне аб памілаванні, то Лукашэнка асабіста будзе разглядаць кожнае гэтае прашэнне і прымаць рашэнне. Нічога новага. Усё раней таксама, як і было. Навіна тут больш у тым, што мы бачым вельмі моцнае абвастрэнне польска-беларускіх адносінаў, усё больш жорсткія заявы з абодвух бакоў гучаць. І я гэта звязваю з тым, што сама палітыка ціску, які зараз аказвае польская ўлада на Мінскі, яна мае пэўны зыск у тым, што беларуская ўлада пачала размаўляць пра сітуацыю з тым самым Анджэем Пачобутам, які зараз знаходзіцца ў беларускіх вязніцах. Зразумела, што гэта толькі пытанне людзей польскай нацыянальнасці, якія зараз за кратамі. На жаль, гэта не распаўсюджваецца на ўсіх нашых палітвязняў. Але гэта вельмі добры прыклад таго, што Мінск разумее і чуе толькі сілу. І гэта самая галоўная пазіцыя перамоўная, якая зараз спрацавала за гэтыя 4 гады. Бо ўсё астатняе, ні нейкія спробы з ім дамовіцца па-мягкаму, ні нейкія спробы неяк дыпламатычна павырашаць пытанні з палітвязнямі, яны не спрацавалі. І зараз мы бачым вось гэты працэс, але зразумела, што гэта толькі верхушка айсберга, і як там усё ўнутры адбываецца, на якіх падставах, якіх прычынах, мы не бачым. Але што мы дакладна бачым, тое, што Польша пачала больш актыўна працаваць у кірунку вызвалення грамадзян сваёй нацыянальнасці. У той жа час аналітыкі задаюцца пытаннем, ці Лукашэнка не пускае нейкія сігналы для захаду, маўляў, давайце будзем дамаўляцца. Якая ваша думка на гэты конт, і ці ў гэтых абставінах з'явіліся шанцы на вызваленне, далейшае вызваленне палітвязняў у Беларусі? Я не лічу Лукашэнка самастойным гульцом на міжнародным полі. Ён гуляе роўна ў тых межах, якія яму дазваляе Крэмль. І калі мы бачым штосьці, што адбываецца на знешнепалітычным вектары сённяшнім лукашыстаў, то гэта значыць, што гэта агульная гульня з Крэмлём. І мы бачым, што Крэмль таксама спрабуе гуляць у нейкія гульні, спрабаваць размаўляць з нейкімі пасярэднікамі наконт таго, каб ва Ўкраіне гэты канфлікт ваенны развязваўся ў нейкі іншы бок – ад ваеннага больш у бок дыпламатычны. Зразумела, што ўсе ўдзельнікі гэтай сусветнай шахматнай партыі зацікаўлены ў тым, каб вайна скончылася як мага хутчэй, бо ад яе церпяць усе, і Кітай, і США, і Еўропа, і Расія, і сама Украіна, безумоўна.
Ну і вось калі мы бачым, што Лукашэнка пачынае рыхтавацца да нейкіх іншых раскладаў, якія будуць выглядаць ніяк жорсткае супрацьстаянне паміж усходам і захадам, то гэта значыць, што тэндэнцыі такія ёсць, што ёсць прадпасылкі да таго, што могуць быць нейкія больш-менш паспяховыя мірныя перамовы. Але трэба таксама разумець, што гэта можа быць часовае замірэнне, што гэта можа быць пераход да больш гібрыдных дзеянняў на той самай усходняй мяжы, паміж беларуска-расійскім дыктатарскім альянсам і еўразвязам. Паглядзім, як гэта ўсё будзе выглядаць, але дакладна трэба разумець, што Лукашэнка ніколі не будзе дзейнічаць у нейкіх гуманных інтарэсах ці штосьці такое. Гэты чалавек за 30 гадоў паказаў усю сваю сутнасць і нішто не кажа пра тое, што ён раптоўна змяніўся і начытаўся Махатмы Гандзі ці успамінаў маці Тэрэзы. Так што тут трэба быць цвярозым, трэба быць дакладным разуменні, што і як адбываецца, і не мець ніякіх ілюзій адносна ягоных матываў. Спадар Андрэй, дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік фонду «Байсол». Лісічкі, сыраешкі і чарніцы з павышаным узроўнем радыяцыі зарэгістравалі ў 9 раёнах Гомельшчыны, паведамляе «Гомельская праўда». Так, у Нараўлянскім раёне ўзровень утрымання цэзію 137 у асобных пробах у 9 разоў перавышаў норму. Іншыя падзеі дня ў нашым аглядзе. Фальшывая навіна пра нібыта забарону на заезд беларускіх аўтаў у Польшчу з 1 жніўня спланаваная кампанія дэзінфармацыі, сцвярджае сайт «Матулька Гэлп». Аперацыя распачалася ў нядзелю ўкідамі ў сацыяльных сетках і абмеркаваннем у чатах. Учора навіну без спасылак на афіцыйныя рэсурсы апублікавалі ў шэрагу медыяў. Паводле журналістаў «Матулька Гэлп», мэта дэзінфармацыі – распаўсюд трывожнасці і нагнятанне сярод беларусаў антызаходніх настрояў на фоне ўжо ўведзеных краінамі Балтыі абмежаванняў. У Москве падарвалі аўтамабіль вайсковага выведніка Андрэя Таргашова. Расійскаму вайскоўцу адарвала ступні, пацярпела і ягоная жонка. Следчы камітэт Расіі распачаў крымінальную справу. У Парыжы перад алімпіядай арыштавалі 40-гадовага расейца. Яго падазраюць у рыхтаванні маштабнай дэстабілізацыйнай аперацыі. Агенцтва «Франс Прэс» са спасылкай на ўласныя крыніцы паведамляе, што вядзецца расследаванне на падставе абвінавачванняў у перадачы выведных звестак замежнай сілі дзеля распальвання варожасці ва Францыі. Мужчыну змясцілі ў следчы ізалятар. Летнія алімпійскія гульні ў Парыжы адкрыюць 26 ліпеня. За апошнія некалькі месяцаў ва Францыі ў шэрагу акцыяў западозрылі расейскі след. Новае апытанне ў Злучаных Штатах паказала невялікую перавагу Камалы Гэрыс над Доналдам Трампам у прэзідэнцкай гонцы. 44% галасоў супраць 42. Гэта першае агульнанацыянальнае апытанне Reuters і ПСО пасля пастановы Джо Байдена адмовіцца ад удзелу ў выбарах. Гэрыс яшчэ толькі пачала выбарчую кампанію, афіцыйная дэмакратычная партыя мае назваць свайго кандыдата на сходзе 19 жніўня. Менчукі скардзяцца на затрыманне з выдачай новых пашпартоў. Гэта датычыць і тых, хто мяняў дакументы ў звычайным парадку, і тых, хто заплаціў за паскораны выраб пашпарта. У дэпартаменце грамадзянства і міграцыі журналістам «Зеркала» пацвердзілі, што цяпер ёсць тэхнічныя праблемы ў бюро пашпартызацыі насельніцтва, якое займаецца друкам дакументаў. Паводле чыноўнікаў, спазненне ў выдачы пашпарту можа скласці тыдзень. Пошук шляхоў спынення расійскай агрэсіі і магчымая роля Кітаю ў дасягненні міру. Так, Міністэрства замежных справаў Украіны акрэсліла мэты візіту свайго кіраўніка ў Кітай. Дмытро Кулеба правёў перамовы з кітайскім калегам Ван І, дзе заявіў, што Расія не гатовая да сумленнага вядзення перамоваў. У той жа час, паводле МЗС Кітаю, Украіна заявіла пра гатовасць весці перамовы з Расіяй. Яны мусяць быць разумнымі, прадметнымі і скіраванымі на дасягненне справядлівага і моцнага міру, сцвярджаюць у паведамленні кітайскага ведамства. Раней пра неабходнасць змусіць Расію да перамоваў заяўляў прэзідэнт Украіны Уладзімір Зяленскі. Пуцін жа месяц таму называў цэлы шэраг умоваў для спынення агню. Сярод іх вывад украінскіх войскаў з 4 вобласцяў Украіны. Згадаў кіраўнік дзяржавы агрэсіі і патрабаванне адмовіцца ад уваходу ў НАТО і, цытата, «дэнацыфікацыю і дэмілітарызацыю». Да нас далучаецца Яўген Магда, палітолог з Украіны, дырэктар Інстытуту сусветнай палітыкі. Спадар Яўгена, вітаю вас. Прывітанне. Міністр замежных справаў Украіны Дмытро Кулеба з візітам у Пекіне і кітайская МЗС на сваёй афіцыйнай старонцы выдала заяву, у якой піша, сярод іншага, што Украіна гатовая да перамоваў з Расіяй.
Ці гэта сапраўды так, і ці ёсць для гэтага нейкія перадумовы? Я думаю, що китайська сторона просто використала свій статус господаря цієї зустрічі для того, щоб протлумачити ці трьохгодинні переговори у вигідному для себе світлі. Не секрет, що в світі існує значний запит на припинення російсько-української війни. Не секрет, що Китай сприймає російсько-українську війну як протистояння Росії та Заходу і хоче в цьому сенсі бути як розумна мавпа, яка спостерігає сутичку дракона та тигра десь високо на дереві. Але треба розуміти, що Китай надто великий, щоб сидіти високо на дереві. Він просто не може туди залізти. Він не може залишатися поза участю у цій війні. Ну, в якому сенсі? Я маю на увазі поза політичного позиціонування. Для Китая, наприклад, кардинально важливим є не постачати безпосередньо озброєння Росії, тому що в разі постачання озброєння в цьому сенсі позиція Європейського Союзу та США є чіткою, вони почнуть згортати економічні відносини з Китаєм, і це для нього буде не надто сприятливий сценарій. Але також треба розуміти, що Китай не буде виступати єдиним фронтом у питанні створення мирного плану. У них був свій мирний план, який був оприлюднений в лютому 23-го року, який, в принципі, відповідає інтересам Росії. Тобто припинити бойові дії, а там далі намагатися про щось домовитись. Тобто треба також усвідомлювати, що Україна, на мою думку, буде використовувати факт переговорів Кулеби з китайськими представниками для того, щоб говорити, що ми теж шукаємо шляхи досягнення миру. І це процес. Процес, який не може бути просто одномоментним. Росія на сьогоднішній момент, з огляду на те, як вона рухається, вона просто, ну, я маю на увазі, як вона намагається тиснути на різних напрямах фронту, як вона завдає постійних ракетних ударів по мирних українських містах, я не бачу, де в неї готовність до переговорів. Я не бачу, як вона з'явиться. Я не бачу причин, за якими Росія з'явиться на другому саміті миру. Але зустріч Кулєби з Ван І, з його китайським колегою, у всякому разі створює передумови для того, щоб сказати: так, шановні, а ми готові вас побачити на другому саміті миру. Якщо туди не приїде Росія, то ми будемо говорити з вами. Через вас донесемо, що ми бачимо, які умови припинення російсько-української війни. Калі кажемо про план ніяких мірних перемовів або план завершення війни в Україні, днями з'явилася інформація у медіях, що Борис Джонсон, екс-прем'єр-міністр Великої Британії, нібито написав план для Дональда Трампа об тим, як можна завершити війну в Україні. І там спочатку є заговорка об тим, що треба допомогти Україні відбити, викинути росіянців принамсі за лінію, яка була до 24 лютого. Але потім, мовляв, Крим усе одно не залишиться під контролем України. Україні дадуть можливість вступити у розв'язки НАТО, а українські військовці увогалі можуть замінити американських військовців у всій Європі, як військо, яке має досвід воєнних діянь. Спадар Євгена, чи гэта думки сапраўды, яны мають нейкое такое, скажем так, ці яны сапраўды домінують у атачэнні таких людей, ось як Дональд Трамп, і ці увогалі гэта план выглядає хоць неяк реалістичным? Ви знаєте, спадар Віта, треба звернути увагу на кілька фактів. По-перше, а хто такий зараз Борис Джонсон? Це колишній прем'єр, який колумніст, до речі, Daily Mail, який там активно пише, тобто, ну, дійсно, людина з безумовним журналістським талантом. І те, що це талановитий журналіст, про це свідчить той факт, що ми вже не вперше з вами і з іншими, ну, тобто, обговорюємо його колонку. Тобто він талановитий, він вміє себе продавати в інформаційно-політичному сенсі. Чим є штаб Дональда Трампа, чи чим є штаб Камали Гарріс, чи будь-якого іншого кандидата в президенти? Це величезна машина. Вона буде продукувати
різні плани. І, наприклад, там, я думаю, є європейський напрям, де думають, а кому ми це доручимо? Ну, кому ми можемо доручити промацування ґрунту? Якщо ми доручимо Орбану, скажімо, в умовах, коли Україна перекрила транзит нафти до Угорщини та Словаччини, то це буде викликати лише негатив. Якщо ми доручимо, ну, не знаю, там, припустимо, Роберту Фіцу, ну, він ще не вийшов з лікарні повністю, тому це не серйозно. Давайте візьмемо Бориса Джонсона, він наче непогано сприймався в Києві. Але я не знаю, хто в Києві на сьогоднішній момент, після майже 900 днів широкомасштабного російського вторгнення, піде на якісь речі, які стосуються якихось особливих прав для російської мови. Я не знаю українського політика, який скаже, ми воювали 2,5 роки майже, а тепер ми от підемо на якісь речі, які будуть нагадувати дуже сильно капітуляцію. Це особливість західних політиків, що вони ставляться до країн постсоціалістичного табору, як до менших братів. Це їх вибір. А наш вибір – просувати тезу нічого про Україну без України. І я вважаю, що по-іншому бути просто не може. Ще одна новина, гэтым разам прыемна для беларусаў, прыйшла з Києва. Тое, што ў Нацыянальным універсітэце імя Тараса Шаўчэнкі аднавілі вывучэнне беларускай мовы. Калі ж кажам увогуле пра палітычны аспект, памятаем пару тыдняў таму, як было вызваленне палітвязняў украінцаў, так, якія былі ў турмах у Беларусі. Ці пасля гэтага рэальна гаварыць пра перамовы аб беларусах, неяк звязаных з Украінай, якія знаходзяцца ў турмах Лукашэнкі. Тут перадусім я маю на ўвазе свайго калегу, журналіста Дзяніса Івашына, які працаваў для украінскага праекту «Інфром Напалм». На вашу думку, ці ўвогуле гэта яшчэ стаіць на некім парадку дзённым? Я б дуже хотів, щоб це було. Я вважаю, що ми маємо говорити не тільки про Дениса Івашина, але і про бійців-калиновців, включаючи Тромблі, які потрапили в полон в липні 22-го року. Я вважаю, що Україна має говорити про рейкових партизанів, які намагалися завдати шкоди транспортним перевезенням в інтересах російської армії і, відповідно, отримали величезні терміни ув'язнень. Але тут треба розуміти, що у мене позиція людини, яка ніколи не працювала на державній службі. Тобто я до цього ставлюся як громадянин, як людина, яка послідовно відстоює необхідність пожвавлення білорусько-українських відносин. Насамперед з тими білорусами, які хочуть говорити самі з Україною та українцями. Я не бачу у режиму Лукашенка прагнення говорити з нами. Я не бачу того, щоб вони щоб в Мінську створювали якісь передумови для цього. Ну, власне, те, що на сьогоднішній момент у нас зберігаються дипломатичні відносини між Білоруссю та Україною, це насправді формальність. Це данина, я думаю, достатньо давнім двостороннім відносинам і тому факту, що Білорусь і Україна одними з перших серед пострадянських республік ще в 1991 році встановили між собою дипломатичні відносини. Те, що в університеті Шевченка відновили вивчення білоруської мови, я не думаю, що це кон'юнктура. Я думаю, що це один з кроків, я адепт теорії тисячі кроків в двосторонніх відносинах, один з кроків для розуміння один одного. Тому що це потрібно, це елемент добросусідства. Я б хотів би, щоб в українських університетах почали вивчати історію Білорусі. Наскільки я знаю, на сьогоднішній момент на жодному історичному факультеті не лише київського, а взагалі українських університетів історія Білорусі не вивчається. І це крок наступний, який може бути. І це потрібно. Ми, я думаю, будемо працювати над цим. Спадар Євгене, великі вам дякую за гэтую размову. З намі на сувязі быў Євген Магда, палітолог з Украіны і дырэктар Сусветнага інстытуту палітыкі. Некалькі глыбокіх заток уздоўж харвацкага ўзбярэжжа Адрыятыкі здавён маюць у назве слова «мора». Самая маленькая з іх – Карынская, каля гораду Задар.
Яго плошча ўсяго каля 6 квадратных кіламетраў. Мясцовыя ўлады збіраюцца падаць заяўку ў кнігу рэкордаў Гіннеса, каб атрымаць афіцыйнае прызнанне, што Карынскае мора меншае за мармуровае ў Турцыі. Мора, што прэтэндуе на статус найменшага ў свеце, без каментара. На гэтым ставім кропку. Для вас працаваў Вітаўт Сіўчык. Свабода і міру вам.